пахвалёны Найсвяцейшым Сакрамэнтам. Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт. Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамэнт. Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Акт аддання Божай міласэрнасці. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, скарбы ласкі невычарпальныя. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая понад усе Твае справы. Аддаю Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць, імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашыраць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці як для душы, так і для цела, асабліва клапочучыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, ахоўвай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу, і хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай ужо ўсе людзі своечасова спазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амэн. Езу міласэрны, прысутны сярод нас у Найсвяцейшым Сакраменце, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душы ў чысту церпячых і заканаючых. У цішыні даверым усе нашы просьбы, сабраныя на гэтым набажэнстве. Даручаем таксама просьбы тых, хто злучаецца з намі праз відэатрансляцыю ў інтэрнэце. Асаблівым чынам інтэнцыі сённяшняга дня хочам маліцца аб святасці для кожнага з нас, а таксама за душы ў чысту церпячыя. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да атхуані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Дабы прасціць грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, Каб прасціць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, давяраю Табе, Езу, давяраю. Езу, давяраю Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. святы Ян Павел II, Маліся за нас. святы Арханёл Міхал, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Міхал Сабочка, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Браніслаў Макевіч, Маліся за нас. усе святыя Божыя, маліцеся за нас. Таямніцу ўстаноўлена, Благаслаўляючы Отец здоровый Бог шалом и забаве, что нам розум не тлумачыць, святое О, вечнаму Тройцы, благаслаўленне хвала, і Айцу і Сыну разам, Отцу вечнага жыцця. Дух, што ад іх паходзіць, Тацу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі сабе лён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Молитесь, Отца. зямлі, маліцеся да Айца за нас. Сядзячы на у поўнай пакоры, і слёзы памяць прымае ад Бога, жадае ад волі, стреміцца ў любові, той келіх трымае, напоўнены волі. О святыя заступнікі, святы Божыя на зямлі, маліцеся да Айца за нас. О святыя заступнікі, святы Божыя на зямлі, маліцеся да Айца за нас. Госпада святыя, звялічваюць гімнам, нас праслаўляюць, праз імя, ужо над Христа, смяротная скруха, вымереным сэрцам, адноўленым духам. О святыя заступнікі, святы Божыя на зямлі, маліцеся да Айца за нас. О святыя заступнікі, святы Божыя на зямлі, маліцеся да Айца за нас. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста, і любоў Бога Айца, і еднасць Духа Святога, няхай будуць з вамі ўсімі. І з духам Тваім. Сёння Касцёл успамінае ўсіх святых, не толькі тых, якія кананічна прызнаныя святымі, беатыфікаваныя, але таксама тых святых, якія, можа, былі нашымі бацькамі. Бо толькі Богу вядома, хто ўжо за свае грахі адпакутаваў і хто ёсць у небе. Хочам праз іх заступніцтва прасіць Пана Бога ва ўсіх нашых інтэнцыях, але таксама падчас гэтай святой Імшы маем імкнуцца да гэтай жа самай святасці, дзе, як напісана ў Святом Пісанні, кожнаму з нас там прыгатоўлена месца, але ці мы хочам туды вайсці, ці жадаем імкнуцца і шукаць святла любові ў нашым сэрцы. Святую Імшу справую за памерлую Анну, адзін год па смерці, просячы для яе радасць жыцця вечнага ў гэтай жа самай святасці. Перапросім за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амін. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, жыве Богу, А на зямлі супакой, людзям. ад добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, мы з радасцю праслаўляем заслугі ўсіх святых Тваіх у сённяшняй урачыстасці. Просім Цябе, каб малітвы такой вялікай колькасці заступнікаў прынеслі нам Тваё прабачэнне і ласку. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Апакаліпсіса. Я, Ян, бачыў другога анёла, які сыходзіў з усходу сонца і меў пячатку Бога жывога. І ўсклікнуў ён гучным голасам да чатырох анёлаў, якім было дадзена ўчыніць зло зямлі і мору, кажучы: «Не чыніце зло ні зямлі, ні мору, ні дрэвам, пакуль мы не паставім пячаткі слугам Бога нашага на чолах іхніх». І я пачуў лічбу пазначаных пячаткаю: 144 тысячы пазначаных пячаткаю з усіх плямёнаў сыноў Ізраіля. Пасля гэтага я ўбачыў вялікі натоўп, якога ніхто не мог палічыць, з усіх народаў, плямёнаў, родаў і моваў, якія стаялі перад тронам і Ягнём, апранутыя ў белае адзенне і з пальмовымі галінкамі ў руках сваіх. І яны крычалі гучным голасам, кажучы: «Збаўленне ад Бога нашага, які сядзіць на троне, і ад Ягняці». І ўсе анёлы стаялі вакол трона і старэйшых і чатырох жывёлаў. І ўпалі яны на твары свае перад тронам і пакланіліся Богу, кажучы: «Амэн. Благаслаўленне і слава, і мудрасць, і падзяка, і пашана, і сіла, і моц Богу нашаму на векі вякоў. Амэн». І адзін са старэйшых звярнуўся да мяне, кажучы: «Хто гэта, апранутыя ў белыя шаты, і адкуль яны паходзяць?» І я сказаў яму: «Мой пане, ты ведаеш». І ён адказаў мне: «Гэта тыя, хто прыйшоў з вялікага ўціску і абмыў адзенне сваё і выбеліў яго ў крыві Ягняці». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Гэта народ верны, які шукае Пана. Гэта народ верны, Чытанне першага паслання святога апостала Яна. Умілаваныя, бачыце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы маглі называцца дзецьмі Божымі, і мы імі з'яўляемся. Таму свет не ведае нас, што не ведае Яго. Умілаваныя, цяпер мы дзеці Божыя, але яшчэ не адкрыліся, чым будзем. Ведаем, што калі адкрыецца, мы будзем падобныя да Яго, таму што ўбачым Яго такім, якім Ён ёсць. І кожны, хто мае такую надзею на Яго, робіць сябе беззаганным, як Ён ёсць беззаганны. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Придите мне все сказанные, обтяженные, и я успокою вас, скажа Пан. Алілуя, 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 алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час, убачыўшы натоўп, Езус падняўся на гару, а калі сеў, падышлі да Яго вучні Ягоныя, і, адкрыўшы вусны свае, Ён вучыў іх, кажучы: Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны суцешаныя будуць. Шчаслівыя лагодныя, бо яны зямлю атрымаюць у спадчыну. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны насычаныя будуць. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны міласэрнасць спазнаюць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны сынамі Божымі названыя будуць. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць і пераследаваць, і ўсяляк зласловіць несправядліва за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода ваша ў нябёсах. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Ян убачыў другога анёла. З Апакаліпсіса святога Яна Ян піша: сапраўды, убачыў другога анёла, які выйшаў з пячаццю апячатаваць 144 тысячы, хтосьці скажа, выбраных. Але не, калі будзем далей чытаць гэтае святое Пісанне і слухаць то, што слова далей прамовіла, і затым падняў голову і убачыў незлічоны тлум людзей, які стаяў перад тронам Божым. Столькі іх там было, што ніхто іх не мог палічыць. Такое число, якое яшчэ чалавек не ведае. Браты і сёстры, гэта не азначае, што 144 тысячы выбраных — гэта тыя, хто даступяць святасці. Не, бо гэты народ вялікі, які там стаіць, у гэтым народзе Ян Апакаліпса уже бачыў нас таксама сярод іх. Але ці мы верым у тое, што мы даступімся гэтай самай святасці, да якой мы пакліканыя папраз хрост святы? Ці мы шукаем справядлівасці, любові і праўды ў нашым жыцці? Бо толькі в які спосаб можа знайсці чалавек? Толькі чалавек пакорны можа убачыць Бога. Як вы думаеце, чаго людзі, которые не ходзяць ні ў касцёл, ні ў церкву, не молятся, гавораць, лічаць сябе толькі альбо католікамі, або праваслаўнымі, або пратэстантамі, але не ўжываюць зусім ні з касцёла, з дарог касцёла, вельмі часта гавораць усё на зло на касцёл? Бо мы сёння прачыталі. Браты і сёстры, у Святом Пісанні. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць нябеснае валадарства. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога убачаць. Бо толькі чалавек, который мае чыстае сэрца, можа Бога убачыць у другім чалавеку. Бо пра гэта гаворыць пакора. Бо кожны з нас створаны на вобраз і падобнасць Божую. Бо Бог стварыў нас і даў нам зямлю, каб мы былі, дакладна ў Святом Пісанні напісана, каб мы былі багамі для гэтага свету, які ён нам даў, але не багамі для другога чалавека, але не багамі для Бога, які ёсць над намі. Мы вельмі часта мылім гэтыя паняцці, зразумення. І таму нам цяжка дайсці да гэтай святасці. Бо мы хацелі і хочам, каб нас слухалі, каб з намі лічыліся, каб нас паважалі. Але мы вельмі часта забываем, а чы мы каго паважаем, чы мы хоць каго слухаем, чы мы найлепей, можа, ведаем, як наша жыццё направіць, як жыццё направіць нашай сястры, брата і знаёмых. Мы забываем вельмі часта, што Святое Пісанне гаворыць праўду, але гэтую праўду кожны з нас прымае па-свойму. Што нам гаворыць далей Ян Апостал? «І сказаў яму: Мой пане, ты ведаеш». І ён адказаў мне: Гэтыя, хто прыйшоў з вялікага уціску і абмыў адзенне сваё, і выбеліў яго ў крыві, гэта яны абмытыя, которые сёння стаяць у белых шатах. Браты і сёстры, мучанікі, вельмі першыя мучанікі ў касцеле, калі адкрыем мартыралогію святых першых у касцеле, это былі мучанікі. І калісьці даже, як мучанік якісьці паміраў альбо аддаваў сваё жыццё, сядзеў у вязніцы, ведаў, што яго зараз чакае якаясьці кара за это, што ён з'яўляецца веруючым чалавекам, да такога мучаніка прыходзіў калісьці грэшнік, які ведаў, што мае вялікія грахі, але ён раней належаў да касцёла, але праз якіясьці выпадкі жыццёвыя адышоў ад касцёла, але з тым падумаў сваё жыццё, і каб вярнуцца да касцёла, калісьці трэба было злажыць вельмі вялікую ахвяру. Вярнуцца можна было да касцёла толькі папраз смерць. Але касцёл выйшаў насустрач гэтым людзям, тым, што осознали, што зрабілі грэх, і в які спосаб можна вярнуцца да касцёла. Цяжкі грэх, вельмі цяжкі грэх, хто зрабіў. Ну, то сказаў так: калі знойдзеце якога-небудзь мучаніка, які будзе аддаваць сваё жыццё, маеце падысці пад вязніцу і сказаць: «Аддай гэта жыццё за мяне, каб я мог опять быць далучаным да касцёла». І такі чалавек, мучанік, рабіў распіску, што аддае сваё жыццё мучаніцкае за гэтага чалавека, і з гэтай распіскай пасля гэтай мучаніцкай смерці чалавек звычайна вяртаўся і прыналежаў да касцёла. Калісьці цяжкая дарога была да святасці ў разуменні касцёла. А сёння, калі паглядзім, то святым можа быць кожны, і тады таксама мог бы кожны быць. Але тады гэтую святасць трэба было пацвердзіць мучаніцкай смерцю. Сёння кожны з нас пакліканы да спраўнай святасці, да святасці ў сваіх сем'ях. Калі перажываем якіясьці цяжкасці, мы з'яўляемся гэтымі мучанікамі. Але ці мы так лёгка паддаемся, ці хочам далей несці гэты крыж, які быў складзены на нашыя плечы праз розныя цяжкасці, якія мы сёння атрымалі? Мы бы хотели часами, конечно, направить Пана Бога и сказать: «Пане Боже, я ж верующий человек, я хожу до костела, у церкви, в моем житті ти нічого не міняєш. Я хочу твоей допомоги, а ти мені не допомагаєш». И другое читание. Это было первое послание апостола Иоанна. «Бачыце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы маглі называцца дзецьмі Божымі». Чаму мы называемся дзецьмі Божымі? Образ хрост святы. Хрост святы кожны з нас атрымаў, мы атрымалі быць мяну, назву дзецьмі Божымі. А хто з'яўляецца дзіцём Божым? Ісус Хрыстос, браты і сёстры. Мы ўсе з'яўляемся Езусамі Хрыстамі, калі чынім дабро. Ці мы пра гэта памятаем? Бо калі мы паверым у гэта і прымем гэта з верай, то мы таксама будзем здзяйсняць цуды. І гэтыя цуды будуць здзяйсняцца ў вашым жыцці, калі будзеце прасіць Пана Бога. Цяжкая моя мова, бо цяжка яе прыняць. Бо мы сёння людзі гаворым, што верым, але забяспечваемся. Хочам быць забяспечанымі. Пане Боже, так, табе, некаторыя гавораць Пану Богу, не, а курочки, а себе самое наиважнейшее бедрушко от этой курочки. Там больше мяса. Але Божа, пра цябе памятае. Табе гэтая курачка няхай будзе. Часамі, ну, в нашым жыцці так ёсць. Так ёсць. Сённяшняе Божае Слова нас заахвочвае, каб мы на сваё жыццё паглядзелі з надзеяй, з перспектывай. І святы Ян, апостал, уже пра нас напісаў, калі это было больше 2000 гадоў тому назад. Ну, можа, не больше, бо Апокаліпсис было написано в 86-м хіба, або 7 годзе жыцця Яна Апостола. Czyli примерно, а ён з Езусам Хрыстом хадзіў ад 12 гадоў, czyli примерно можна яшчэ няма 2000, але уже пра нас піша Ян Апостол. В Апокаліпсе. Тое, што яшчэ збудзецца, тут жа ўсё опісана. І опісана, што мы ёсць тут перад гэтым тронам Божым. Але чым вы хочаце там быць? Ніхто нічога, нікога не прымушае. Як пісала Марія з Агрэ, любіць можна па-сапраўднаму толькі у свабодзе сэрца, калі ніхто не прымушае. Бо калі хто-небудзь прымушае кого-нибудь да чаго, это уже не з'яўляецца любоўю. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцыі Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога, які з'яўляецца вечнай радасцю і дае радасць вечнай радасцю сваіх святых, узнясём Табе нашыя супольныя просьбы. Молімся за Хрыстовы Касцёл, каб ён мог свабодна выконваць сваю місію збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб ён умацоўваў на зямлі Божае валадарства і заклікаў чалавечества да захавання міру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх веруючых у Хрыста, каб Евангелля благаслаўлення сталі мэтай іх жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб ласцы беатыфікацыі для слуг Божых з нашай зямлі, каб яны былі для нас прыкладам імкнення да святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх памерлых, асабліва за памерлую Анну год таму назад, каб яны маглі вечна праслаўляць Бога ў нябесным валадарстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў святой літургіі, каб Хрыстос, які прыходзіць да нас у Эўхарыстыі, падрыхтаваў нашыя сэрцы для прыняцця вечнай узнагароды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны, міласэрны Божа, Ты праз жыццё святых паказаў сваю магутнасць і любоў, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, умацаваныя іх заслугамі і заступніцтвам, былі навучаныя да хвалы збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. 235. Божыя дары прымі, што складаем нам Табе. Свет і надзея. Воскрес Твою, можем жить паводле слоў Тваіх. Мы сярпелі крывы, дзеліліся Тваім шляхам асвяці. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, няхай прыемнымі будуць Табе дары, прынесеныя на ўшанаванне ўсіх святых, якія, як мы верым, ужо дасягнулі нябеснай славы. Учыні, каб іх дапамога падтрымала нас на шляху да збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа. Ты дазваляеш нам сёння ўшаноўваць Твой святы горад, нябесны Ерузалем, нашу вечную Айчыну, дзе няспынна спяваюць Табе гімн праслаўлення нашыя святыя браты і сёстры, якія ўмацоўваюць нас сваім заступніцтвам і прыкладам. Да яго, радуючыся хвале выбраных членаў Касцёла, спяшаемся і мы, зямныя пілігрымы, якіх вядзеш пад святлом веры. Таму разам з усімі святымі і анёламі мы праслаўляем Цябе ў адзін голас, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены, дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі Тваімі, са святым Арханёлам Міхалам, анёламі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пільгрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі і ўсім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, Анну і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Бясконцы Божа, Ты ў сваіх святых. Бясконцы Божа, у Тваёй святыні мы праслаўляем Цябе, бо Ты крыніца ўсялякай святасці. Учыні, каб мы з дапамогай Тваёй ласкі дасягнулі дасканалай любові і ад эўхарыстычнага спажытку пілігрымаў перайшлі да вечнай гасціны ў нашай нябеснай Айчыне. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Пан Бог, хвала і радасць усіх святых, які ўмацоўвае вас сваёй цудоўнай падтрымкай, няхай адорыць вас вечным благаслаўленнем. Амэн. Няхай заступніцтва святых вызваліць вас ад усяго злога, а іх прыклад няхай вядзе вас да святога жыцця і ўмацуе ў служэнні Богу і бліжнім. Амэн. Няхай Бог дапаможа вам сваёй ласкай, няхай прывядзе вас да нябеснай Айчыны, каб вы вечна радаваліся ў небе разам з усімі святымі. Амэн. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу існуюць па свеце. Амэн. Дзякуй вялікі за супольную малітву. Няхай добры Бог вас напоўніць сапраўднай радасцю, а радасць дае святасць таксама. Памолімся яшчэ ў інтэнцыях святога Айца, хто сёння наведае альбо ўжо можа наведаў кладбішча, могілкі або месца захаранення, то можна атрымаць адпуст, які можна ахвяраваць за кагосьці аднаго памерлага, падумаем, за каго хочам ахвяраваць. За мою маму молюсь. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай малітвам нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. 232. Молюся за цябе, Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў. Я малюся да Бога і прашу. Ой, прыйдзі да цябе, Божы супакой сыдзе на цябе.